Евангелле паводле Мацвея. Тэтрарх Ірад пачуў пагалоску пра Езуса і сказаў слугам сваім: «Гэта Ян Хрысціцель. Ён паўстаў з памерлых, і таму цуды здзейсняюцца ім». Бо Ірад схапіў Яна, закаваў яго і кінуў у вязніцу з-за Ірадыяды, жонкі брата свайго Філіпа, бо Ян казаў яму: «Не дазволена табе мець яе». Ён хацеў забіць яго, але баяўся народу, які лічыў яго прарокам. Калі былі народзіны Ірада, дачка Ірадыяды танцавала перад усімі і спадабалася Іраду. Таму ён пакляўся даць ёй усё, чаго толькі папросіць. А яна, падбухтораная сваёй маці, сказала: «Дай мне тут на місе галаву Яна Хрысціцеля». І кароль засмуціўся, але дзеля клятвы і тых, хто быў за сталом, загадаў даць. Таму паслаў у вязніцу адсячы галаву Яну. І прынеслі галаву яго на місе і далі дзяўчыне, а яна занесла сваёй маці. Тады вучні Янавы прыйшлі, забралі цела і пахавалі яго. Потым пайшлі расказаць Езусу.